Вітаю ўсіх у чарговы раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы гэтае абмеркаванне разам з маім гостцем, палітычным аглядальнікам Віталём Цыганковым. Прывітанне, Віталь. Прывітанне. Бачыш, я улічыў твою крытыку не в чорным, паколькі на фоне чорнага я, так сказать, распушаюся, не бачу чалавека, а дзел сёння светлае, ўсё дзеля гледача, каб быў нармальны контраст. Да, каб быў у нас нармальны палітычны аглядальнік, а не Цыганкоў Шрёдингера, да? Да. Добра, Віталь, давай пачнем с, я так разумею, непрыемнай навіны, бо это ўсё ж таки было твоё дзецішча, программа «Двубой» на Белсате. Я не один раз раней, там, калі рэкламаваў, што подписывайтеся, заходзьце. І удзельнічаў да, у мяне. да, і я заўсёды казаў, а і глядзіце праграму «Двубой» Віталя Цыганкова. А потым ты, з пэўных прычынаў не мог браць удзел у якасці вядоўца гэтай праграмы, але мы ўсе спадзяваліся, што ты вось-вось неўзабаве вернешся, вернеш з рук Міцкевіча з метра штурвал сваёй праграмы і будзеш далей ёй кіраваць. А зараз сёння мы даведаліся, што праграмы увогуле не будзе. Я патлумачыў, паспел уже перад эфірам з табой напісаць таксама свой пост Фейсбуку, ніякіх там страшных негатыўных ні ацэнак, нічога няма, але, можа быть, ты правильно сказал, што падзея даволі сумная, но не новина, конечно, для меня. Я разумел, что и, начальство мне говорило белсатовское, что до этого все идея. Маете на увазі, что у меня там, чему я не вел двубой в этом сезоне? У меня возникли то, что называется проблема с документами. Ясно, что не буду распаўсюджвацца, но не по моей вине, там была зроблена дробная помылка. В выніку гэтай дробнай помылки я в выніку тых новых абставінаў, якія ёсць і ў Польше, якія ёсць у Белсаце, як у польской телевизии, он стал больше строго, там все это стало, то я просто не мел дастаткова статусу, каб мог працаваць на Белсаце. То бок нават в іншых нейкіх польскіх структурах можна, а вот на польскай тэлевізіі нельга, паколькі ў іх там все это вельмі строга. І пакуль я шукаю, в сэнсе чакаю, все пададзена, там свой новы статус вось юрыдычны, то не мел права працаваць на Белсаце, таму двубой да, скажем, расчаравання ўсіх пачаўся, і в тым ліку начальство Белсата пачаўся без мяне у верасні і, жил без мяне. Пэўны час сказали, что вось я вернусь, и она протягнется. Может быть, они полечили, что программа свое изжила, может, они полечили, что все-таки без меня с іншым ведущим не настолько яна, может быть, была удала, и тут я не могу, ніколі не критикую коллег, не оцениваю. Вось. Але так ці іначай, уже ясно, что калі нават я вернуся з гэтым новым статусом юридычным и змагу працаваць зноў на Белсаце, гэта будзе, в лепшым упадку красавік-май, сезон уже скончыцца, там не вяртацца на пару тыдняў сезон, тэлевізійны з верасня па травень звычайна. І калі мне ўжо вяртацца, размова будзе ісці пра нейкі новы сезон. І кіраўніцтва вырашыла, што напэўна 3 гады там тэлевізійныя праекты в прынцыпе жывуць звычайна так вот не шмат. 3 гады это дастаткова шмат. Некаторыя год жывуць, некаторыя больш. Я не беру нейкі праект вечны, вот кшталту студыя з Лукашуком. Это что-то вечное такое, ненормальное, конечно, для СМИ такого не бывает. А в остатнім... Як бачиш, бывае, да? Бывае. Да. А в остатнім проекты нараджаюцца, паміраюць, і мне і публічна гэтых... І мне прыватна было сказано, што, канешне, штосьці падобнае прыдумаем, але двубойны вырашылі зачыніць, так што, каб гэта было, ведаеш, так нечакана, то не ўсё да гэтага ішло. Так, сапраўды, напэўна, сумна навіна. Я звяртаю увагу на свой пост в Фейсбуку, можа паспею і в Телеграм паставіць, каб найбольш уважлівыя нашы гледачы маглі там патлумачыць. Я пачытаць, дзе я патлумачыў усе абставіны, прыблізна вот тое, што кажу зараз табе, толькі больш падрабязна, і коротка апісаў гісторыю двубоя, як ён рос, як ён набіраў на 3-й сезон больш, чым на мінулыя сезоны праглядаў, якія тэмы былі, колькі там людзей было. Мне такая вось трошки ностальгічны допіс я себе дазволіў, паколькі, канешне, гэта моя сапраўды была аўтарская праграма, я ее прыдумал, я ее вёў, я там все вырашаў, каго браць, якія тэмы. Таму, гэта пэўная моцная частка майго жыцця. Я сёння, не ведаю, трэба выпіць, напэўна, кавы за развітанне з двубоем. Можа быць, гэта сапраўды тая сітуацыя, пра якую кажуць, все, што не робіцца ўсё да лепшага. Можа быць, Віталь вернецца
робіцца на больш дурацкі афарызм Ніцше, што все што нас не забівае робіць нас мацнейшае, это хочется... тое што не толькі лепшае, але мацнейшую праграму зробілі руку там ці пасадзілі цябе ў турму, а ты кажаш нет, все што нас не забівае робіць нас мацнейшымі. Вось людзі конечно в такія моманты прыдумляюць все такія прыгожыя афарызмы. Ну што ж, будзем імі карміцца. Правильно, а то не, ну можно конечно ўзяць іншую беларускую народную мудрасць, там што рабіць, заварачвацца ў прастыню і паўзці на могілкі, можна і так сказаць. Але я думаю, что это рано табе яшчэ рабіць, ты яшчэ сваё слово скажаш, і можа быть нават больш гучная і яскравая, чым праграма «Двубой». Вот. Ну і будешь мяне по-ранейшаму запрашаць на сваю праграму. Добра, Віталь, может быть каротенькі момант. Я таксама ў гэтым допісе Аліны Коўшык, якая паведаміла пра закрыццё «Двубоя» і пра тое, што яна спадзяецца на хуткае вяртанне на Белсат Віталя Цыганкова, яна яшчэ паведаміла пра тое, што з наступнага тыдня на Белсаце выходзіць праграма з Сергеем Чалым, с тым чалавекам, якім у вас так пастаяннае такое ці то спаборніцтва, ці то вот нейкае вот такое вот нейкае пэўнае іскры такія паміж вами, такія лётаюць перыядычна. Вот ужо прачуваеш, як вернешся і там сустракаешся ў студыі з Сергеем, а можа быть і праграму сумесную там скажуць весці? Нет, не ведаю. Ну, я про это тое ведаю, что и все, так сказать, с прессы, так что нічога тут асабліва не могу сказать, но могу сказать на свое, як ты выразился, там, спикировку. С Чалом это нормальная дискуссия, это там, не ведаю, як только я з'явился в Фейсбуку у якім-нибудь 12-м годзе, только писал, он заўсёды приходил до мяне в комменты, пачынал нешта крытыкаваць. Это, ну, его такая манера, я до этого абсолютно спокойно ставлюся. Разом с тым и я выкрытыкавал, может быть, нават больш жорстка. Памятаю, калісьці там я запрашал, при тым, что при всех адносінах запрашал его на «Двубой», ну, и там мои коллеги, які ему там звонили, сказали, показали там мой допис, где я критично оценивал его интервью с Тихановской, ну так, иронично. И кажуть, ты разумеешь отказ Чалова? То бок, не, тут я как раз вот як ведучий «Двубоя» умею, что я писал там, умею людей запрашаць. Падзяляць Facebook и студыю Белсата, умовно кажучи. Профессионализм падзяляць. Ну, ёсць некая межа, пасля якой, напэўна, там людзі не кантактуюць, у мяне такой межы ні з кім няма. Паколькі я сам, ну, мне здаецца, такі даволі кантактны, добразычлівы чалавек і умею так выказваць свае палітычныя меркаванні. Умоўна скажучы, я в сваім жыцці дыскутаваў там з Драгакрустам, з Мацкевічам, з Навумчыкам, там, з Калінкінай, не ведаю, з кім заўгодна, з любымі палітыкамі. Пры этом меня захоўвалі з імі з Фіду, там, цудоўныя, нармальныя асабістыя адносіны, хаця гэтыя дыскусіі часам публічныя былі даволі рэзкія, ну, скажем, по нейкіх менавіта ідэалогіях, там, по нейкіх такіх рэчах, але ніколі, во всяком разе, в маім прынцыпе это не пераходзіла на асабістае. Я могу ацэньваць нейкія дзеянні, там, заявы, інтэрв'ю. Ну, вот як, скажем, не ацэніць там ты заявы Чалова, што весь 25-й год ён нас карміл, што Лукашенко не пойдзе на выбары, а будзе нам прэзідэнтам будзе крутой. Не один раз сказанул, а паўгады в сваіх праграмах ён-то нам всім даказывал. Можна нейкае это зараз вспомніць? Это будзе ли ўспрымацца як нейкая крытыка? Это хейт будзе. Хейт, да, это не хейт, это нормальное, так сказать, ну, узгадывание того, что человек казал, и хай он несе адказнасць за нейкія свае словы. Ну, скажем, адказнасць, перш за ўсё, маральную, адказнасць як палітычнага глядальніка, так? Калі хто-нибудь мне тыкне носом в мой неудалы нейкі прогноз, ну, это, конечно, трэба будзе постараться, но люди могут знайсці. Конечно, у всіх бывало, хотя процент у меня все-таки достатково высокий, прогнозов правильных, то я скажу так, я неправильно оценил ситуацию, был, вось, не имел рацию, был дурень, я не почну хейт на того человека, які скажа, а что ж ты, Цыганков, тады говорил неправильно. Гэта вось моя позиция, это нормальная дискуссия, и я бы всіх закликаю, всіх нас, менавіта в таким рэчышчы, и разумею, что это тяжко, але трэба уметь наступать, отделять, наступать на свое эго, отделять нешта асабістае от нейкіх прынцыпаў, паводзінаў і уметь паводзіць себе прыстойна. Добра, давай да актуальных тэмаў. Прыстойнасць вспомним Трампа, да? Не, Трампа мы безумоўна успомнім, але паколькі
я ўсё ж таки да Трампа яшчэ рыхтаваў, пра што мы будзем гаварыць, рыхтаваўся, чытаў твой тэлеграм-канал, і мяне вельмі ўразіў твой допіс, твой там, ну, артыкул, назовём гэта так, у тэлеграме, дзе ты разважаеш на тэму акурат таки да вось гэтай гадавіны паўнафарматнага ўварвання России ва Украіну, про тое, что вот шмат размоваў, развагаў про тое, что у 20-м годзе была вялікая пагроза, что Россия вось-вось готова была ў любы момант увесці войскі у Беларусь, каб абараніць Лукашэначку, свайго любіменькага, ад народнага гнева і гэтак далей. І ты паставіў пад сумнеў вось гэтую тэзу про неумольнасць увядзення Путиным войскаў у Беларусь. Про это мой допис. Так, пытанне тут задаю я. Да, потому что мне, ну, треба было пэўнай, ну, я не ведаю, как это сказать, смелости такое написать, бо я разумею, что это все-таки не выходит в некий мейнстрим, потому что в нашем мейнстриме сапраўды принято лічыць, что калі б я разважал на тему, калі б революция перамагла даволі хутка. Маецца на увазе не 3-5 месяцев, вот в першыя тыдні. Лукашенко б нейкім чынам скінули. Мы не ведаем як, просто я дыскутую з тымі развагамі, якія кажуць, что калі б революция перамагла, Россия адразу ввела бы ў Менск танки. І я кажу, што гэта зусім не абавязкова. Чаму? Ёсць некалькі прычын, якія я сапраўды ў гэтым допісе. Першае, ну, то, што Россия, як яны там был такі моцны тады антырасійскі, скажем, такі кантэкст гэтай выбарчай кампаніі, які, ну, і всякія былі дыскусіі, сутычкі Лукашэнкі з Масквой, і перш за ўсё гэта закончилось тым, што схапілі гэтых вагнераўцаў, якія нібыта прыехалі рыхтаваць пераварот. Плюс нават вылучэнне Бабарыкі. Мы можем сапраўды там паважаць всё і не, это я уже кажу то, что не было в дописи, и не, ну, скажем, не быть занадто тут некими, ну, клікушамі в гэтым сэнсе, але, ну, я памятаю тады, як патэнцыйны кандыдат прэзідэнта, мы рабілі на Белсайце, я рабіл з Калінкінай з усімі інтэрв'ю, і ён сказал тую фразу такую, ну, дастаткова, не то что загадкова, показальную, сказал, я не вступаю ў тыя гульні, где я не ўпэўнены, что я могу выиграть. Ну, гэта як мінімум, это, конечно, такая, может быть, ну, правильная такі апломб палітыка, які ідзе в палітыку, он так заявляе, все павінны заявляць, ідучы на выборы, што яны перамогуць. Але я думаю, все-таки он сапраўды меў нейкія, ну, конечно, не гаранты, а нейкія, ну, подсказки, нейкія ідэі. Я не думаю, что мы можем зараз его спытаць, что он абавязкова про это скажа, но меў некую падтрымку не толькі, скажем, со свайго нейкае асяроддзя, якое вот падтрымала яго вылучэнне, там, сям'я ці што. Я думаю, гэта была падтрымка, ну, за межы мы не будем, так сказать, говорить откуль. Просто я про то, что... Ну, Зенон Станиславович перекананы, что... Да. Вот, Лубянка, Кремль, ну, вот оттуль вот, было. Да, вот есть такая, скажем, ну, думка, версия, якую так само, якая присутнічае в нашей прасторы. Я про что? Ну, вот калі просто сапраўды взять гэтую думку, что мы не можем, мы не перамаглі тому, что Россия адразу вела войскі, это такое самооправданне. Что все равно, мы, калі люди кажуць, трэба было паводзіць по-іншаму, то іншыя люди кажуць, нет, паводзілі по-іншаму, было бы яшчэ горш. Были б танки, была бы агрэсія России. А калі задумацца, ну, навошта Россия, вот, допустим, что сапраўды мы абмяркоўваем гэты гіпотетычны вариант, Лукашенко знік там. В першыя дні жніўня, ну, нейкім чынам, не ведаю, забіты, арыштаваны, уцёк з краіны. Прыйшлі да ўлады людзі, якія на выбор. То бок Ціхановская, якая, ну, аб'яўляе новыя выборы, з турмы вяртаюцца там Бабарыка, Ціхановскі, вяртаецца Цыпкала ў Беларусь, і яны прыходзяць, ну, да той улады пераходнай, якая існуе да выбараў. Што гэтыя людзі першым, нават любыя палітыкі, а тым больш гэтыя, што б яны першым чынам бы заявілі? Яны б заявілі пра Россию, што в нашай палітыцы нічога няма антырасійскага. Они что, заявляли бы, что мы вступаем в Евросоюз и НАТО? Нет. Это абсолютно. И на той момент, ну, они ніколі не давали намека, что они такое заявить. И они бы, як-нибудь самогубцами политичными, яны адразу заявили б, что все российские стратегічныя интересы будут падтрыманы, у нашей уладзе няма нічога антырасійскага. Мы, вот Лукашенко змагался с Москвой, а мы зараз з Москвой побудуем новые демократичные нормальные адносіны, нічым при гэтым не парушаючы московские стратегічныя интересы.
інтарэсы Беларусі. Не таму нават што яны былі дастаткова прарасійскія, хаця ну пра умоўна Цыпкалу і там нават Ціхановского 20-го года, мне здаецца, это можна сказаць. Ну, можа быць і пра Бабарыку, я не ведаю. У всяком разе яго, скажем, вот, ну, той же Зенон Станіславович прывядзе кучу цытат, якая сведчыць нібыта пра прарасійскасць Бабарыкі ў 20-м годзе. То бок можна нават і это заяўляць, апіраючыся на некаторыя цытаты, але нават не за прарасійскасць, а за просто інстынкта самазахавання. Гэта новая ўлада, якая прыйшла б замест Лукашэнкі, а гэта все-таки не былі бы ні Статкевич, ні Северынец, правда ж? Ну, не было на наших мітынгах, тады все падкрэслілі, што это не геапалітычны пратэст, не было еўрапейскіх сцягоў, не было лозунгаў вступлення в Европу и в НАТО. Это был пратэст выключна супраць Лукашэнкі. Вот он добіваецца сваіх мэтаў. Яны заявляюць, што мы супраць Расіі нічого не маем. Навошта тады Расіі водзяць танкі? Навошта? Ім лепш працаваць з тым кіраўніцтвам, якое ёсць, якое всяляк праяўляе сваю, ну, не то што прарасійска, ніяк не праяўляе сваю антырасійскасць, не робіць ніякіх антырасійскіх заяваў. Таму Масква просто пачала працаваць з тым, што ёсць, імкнучыся, ну, максімальна свае геапалітычныя інтарэсы захаваць пры новым кіраўніцтве. Вось это моя версія. Віталь, твоя версія, яна, безумоўна, ну, как бы мае права, але... Яна лагічная, скажем так, асцярожна. Яна лагічная, пакуль не натыкаецца на рыф вайны ва Ўкраіне. Так. Таму што, да. калі мы прымаем такую версію, што ў 20-м годзе ужо у Пуціна у стале ў шуфлядачцы былі распрацаваныя, падрыхтаваныя і ухваленыя планы нападу на Украіну, і што Беларусь была канкрэтна в этих планах у той ролі, у якой яна і была ў 22-м годзе скарыстаная як плацдарм для нападу, то рызыкаваць, да, прыйшоў умоўны там Ціхановская, Бабарыка, там ці яшчэ хто-небудзь вот з гэтых людзей, да, яны кажуць, мы с Расіяй застаемся сябрамі, мы не адмаўляемся ад дамоваў, мы не бяжым адразу ў Еўрасаюз, мы вот просто вот как бы по-новаму вот все. Но стае пытанне, а гэтыя людзі пагодзяцца, чтобы з тэрыторыі, якую яны кантралююць, пайшлі в расійскія войскі чужой краіны на трэцюю краіну нападаць? Так, добрае пытанне, абсолютно правильно, лагічнае, бо любая, так сказать, лагічная версія там матэматыцы, в шахматах патрабуе крок А, потым крок Б, да, значыць, ты робіш так, ахвяруеш там пешку, тебе за гэта і гэтак далей. А я, як ты ведаеш, цудоўны шахматыст, я на гэтую версію маю некалькі адказаў. Ну, па-першае, все-таки Расія мела такую стратэгію, як мне здаецца, і лагічна, альбо ну, сапраўды, перш за ўсё, першы варыянт А, гэта так падчас выбараў прынізіць, аслабіць Лукашэнку, што ён папаўзе на карачках прасіць літасці, што адбылося верасні, там, лістападзе, кастрычніку 20-го, калі ён прыполз з этой сваёй знакамітай позай, з Путіным, позай, так сказаць, прыгнечанага, падпарадкаванага. І гэта адбылося. Вот спрацавала версія А, галоўнае, што ў іх было. І версія Б была, ну, калі раптам так, што там не высочым і Лукашэнку скінуць, тады працаваць з тымі, хто ёсць. Гэта, я думаю, была версія Б, бо калі б, дарэчы, яны б напалі, ну, умоўна скажем, военна на Беларусь, на новае кіраўніцтва, но гэта патэнцыйна было б абсалютна больш патэнцыйных мінусаў нават з пункту гледжання будучай нападу на Украіну. Ну, господи, увялі, паставілі там свайго, умоўна кажучы, губернатара часовага да правядзення выбараў, ну, так, сапраўдных, таму што гэта быў пераварот і гэтак далей, і ўсё. Ну, патэнцыйна это так все сказано на тым, скажем, ну, пад'ёме, ну, не так это все просто. Народ, па-першае, мог супраціўляцца, новыя ўлады маглі даць арміі загад супраціўляцца, гэта так. Калі ў іх задача нападаць на Украіну, то тут открываць до этого другі фронт, это больш праблем. Это больш абсолютно, это перанесла бы, калі вайна в Беларусі была вот за гэтага, это перанесла бы напад на Украіну не на 1, на 2 гады, намного далей, бо прыйшлося з Беларусі замест Украіны разбірацца. А все-таки Беларусь ніколі не была для іх галоўнай такой военной мэтай, як Украіна. По-другое, як кажуць людзі, это не важно. Это важно, як патлумачыць расійскаму абывацелю, расійскаму грамадству, што мы нападаем на Беларусь. На Украіну яны 15 гадоў з украінцаў лепілі ворагаў, яны 15 гадоў прапаганда рабіла з іхні людзей, полулюдзей, каб на іх напасці. На беларусаў нічога і блізкаў не было. 70% падтрымкі беларусаў, як самы блізкі нам добры літасны да нас народ. Як на этот народ нападаць военно? Гэта не тое, што кажуць дыктатары, это не
улічваюць. Мы все-таки в палітыцы, да, абмяркоўваем не першы год. Дыктатары все это улічваюць, это им важно. Нават Путин объявил мобилизацию, потом одразу згарнул, убачил, как Лукашенко отключил светло, одразу згарнул, убачил реакцию людей. И нават в самых диктаторских режимах яны бачаць реакцию людей. Якая может быть версия, чего он повинен нападать? Тем больше, коли гэтые люди не антизахадники, они такие же пророссийские, навошта нападать на их? Як это патлумачыць русским? Ну, да, вельми просто русским это патлумай, вельми просто. Это не робится за один месяц. Это годами трэба з ворагаў лепіць беларусаў. Не трэба з беларусаў лепіць ворагаў. Наадварот, там вораги прыйшлі і наших беларусаў, которые наши браты. А ведаеш, у мяне ёсць сябра, які война будет с реальными белорусами до 20-го года поехал некуды там у Россию подорожничать, они по нейкой там Калмыкии, там по этих вот и в одном месте там что-то там сказали, ну, Беларусь, а які у вас код российский там вот, вы ж частка России? Ну, То бок не трэба нічога даказваць. Там прыйшлі нейкія вот навалач, якія хочуць адарваць ад нас, наших братоў беларусаў, і мы не з беларусамі там воюем, мы з гэтай навалачу там воюем. Ну, все. Ну, может быть, все-таки гэта не ломится за один месяц, это было б негативно спринято российским громадством. Ну и да, третий, апошний аргумент мой, что мы такие все белорусскоцентричные, мы же ведаем, что Беларусь пуп земли, все от Беларуси залежит. И Трамп, думая про Беларусь, не только Ленин, думая про Беларусь, как в поэме Геннадия Бураўкіна, да, и Трамп думае про Беларусь з раніцы до вечера, и все думают, что больше Путин думае про Беларусь. Але сэнс тым, что калі Путин уже надумал нападать на Украину, ён бы это зрабіл нават бы, калі б в Беларуси была варожая да его демократычная ўлада. И он бы зрабіл, ну, просто без удела белорусской территории. Мы зараз, да, это было больше минусов, это было б меньше стратегично, скажем, оправдано, але мы зараз бачим, он веде 4 гады войну, якая абсолютно приносит одни минусы, и он веде. Так и тут, ну, не было б территории Беларуси. Ну и апошні четвертый аргумент, что они могли б зрабіць, нават як они де-факто зрабілі, что ученні проходят, а новая белорусская влада не могла бы отмовиться от учения, с какой радости. Они кожные 2 годы, Захад 21 прошли б, и они с этого Заходу 21, не глядячи на, кто бы там в Менску не сидел, просто напали бы на территорию Украины, застаючися после учения. Нават это не в те двери вошли. Не в те двери вошли, и при этом не важно, кто там не де-факто ставить перед, эта белорусская влада, может быть, обирается, они кажут, все, у нас по всех домовах мы можем проводить учения, можем находиться войски. Ну, карацей, все это ты правильно ставишь пытанне, я не претендую на то, что гэта версия 100% правильно, тем больше, когда мы кажем про некую гипотетичную минулость, да, а что было бы с Россией, коли бы не перемогли большевики, это цікаво про это поразважать. Просто в нашем выпадку гэта не зусім абстрактные разваги, а гэтые разваги, я кажу, выпираются на то, коли мы разважаем про 20-й год, мы разважаем и про будущие поводины белорусов, может быть, коли будет там умовно кажучи, коли мы говорим и про... этот аргумент, вот, что вот мы, коли пачнем больше рашуче супраць Лукашэнкі паўставаць, прыйдзе Россия, и он же ідзе не з мінулага, и он же ідзе в нашу будучыню, да. Который сидите тихо, а то Россия прыйдзе на танках. И вот трэба кожны раз абмяркоўваць, а не прымаць як, ну, нейкую аксіому. То бок, калі будуць тыя падзеі, якія анансаваў нам Роман Протасевич у 30-м годзе, то не трэба бояться. Ну, я про тое, что да, я закинул нашу абмеркаванне, что гэта не аксіома, что вось абавязкова так будзе, а тым больш зараз, калі ситуация меняется, Россия ослабляется, ее война ведет до некого в широким стратегичном сенсе, я бы сказал, до краху. Не тому, что там вот что-то, там с экономикой, ну, больше-меньше, нельзя сказать, что там будет крах, але деградация громадства отбывается, еще коли зараз подумать, что вось пасля некого умовного перамир'я, ці оно будет всех эти люди, як минимум с ПТСР, это, я думаю, уже распаўсюджанное, да, скорочение люди, разумеется, но с психичными проблемами, с фронта вернуться в свою Россию. И есть там в Вьетнаме был вьетнамский синдром у Америцы, хотя там намного меньше удельничало людей. Был синдром афганский для советских солдат, а тут гэты украинский синдром, это намного больше удельничало в войне, и они вернутся в свои. Ну, мы же зараз бачим, там нехта, слава богу, кожный день дает
дае 10 таких матэрыялаў, каб нехта хтосьці з гэтых расійскіх ваенных вярнуўся в сваю там горад, вёску, пазабіваў там суседзяў, сваякоў там, і гэтага будзе все больш. Это просто мы не ведаем, якія перамены бліжэйшыя гады чакаюць Расію. Мы ўспрымаем як устойлівасць той факт, што яна зараз такая моцная, магутная, вырабляе всю эту зброю там. А што там будзе? Ну, нагадаю, што товарищ Ленин у 17-м годзе в студзені, выступаючы ў Швейцарыі на нейкім там форуме сусветным бальшавікоў, казаў, што нам, на жаль, ужо, відаць, не прыйдзецца пажыць пры рэвалюцыі, якая адбылася в лютым праз месяц пасля ягоных гэтых словаў. А мудры же был чалавек в сваім родзе. У пэўным сэнсе, да. Добра, давай да іншых тэмаў, давай да узгаданага тобой Трампа не один раз. Учора Трамп... Не к вечеру будет сказано. Да, ну, уже наближаемся, да не менш. На другую палову пайшло. Учорашняя прамова яго. Все чакалі, ну будзе там што-нибудь сказано про Беларусь. Ну прынамсі, ён же ж можа ўзгадаць сярод іншага сваю перамогу, там колькі ён палітвязняў вызваліў і гэтак далей. Але не прагучала нічога зусім на беларускую тэму, нават не пахваліўся, хвалячыся па ўсім накірункам, па беларускам нешта не пахваліў сябе. Але тым не менш, што было важнага? Скажу адразу, што за раніцай не так много я прачытаў дакладны пераказ, ну уже трэба будзе, конечно, паглядзець все в арыгінале по-англійску цалкам, але пераказ такого падрабязна я прачытаў вось у розных СМІ, у розных людзей. Ну, карацей, как бы такого стратэгічна нового нічога. Вот ты кажаш про то, что не вспомнил Беларусь, і адразу на это могу адрэагаваць, тому что гэта ён пакуль не ўспрымае як сваю перамогу. Венесуэлы ён вспоминал некалькі разоў. Першы раз в аспекце, что яны схапілі Мадуру, а другі раз ён вспоминал в аспекце, что яны менавіта вызвалілі палітвязняў, і там былі, ну, ведаеце, былі венесуэльцы, которым там вось якраз былі з гэтых вызваленых ці сваякі іх, вось уже не так важна, але, ну, гэта ставіць пытанне, што будзем спадзявацца, што ў наступным годзе у Трампа будзе нагода узгадаць Беларусь у сваёй гэтай штогадовай прамове, паколькі ён это будзе ўспрымаць як адназначную перамогу, бо, ну, тое, што на фоне Венесуэлы і астатніх, колькі он там 8 войнаў спыніў, вось гэтыя 100 вязняў вызвалены пры ім там ці больш поспех, але не такі поспех, які павінен быць, калі вызваляць всех, всю 1000, і ён про это здолее сказаць. Ну, в целом, конечно, ну, я думаю, зараз гэта ж любимая справа в соцсетках, фейсбуках будуць там сцібацца з нейкіх его выказванняў, слова, Трамп для этого дае падстаў дастаткова шмат, і он такі чалавек не вельмі паліткарэктны, а дастаткова грубы, скажем шчыра, але, но мяне цікавіць рэальнасць, да, мяне не цікавіць гэтыя мемы і все такое. Рэальнасць тым, што, ну, вот гэты курс, які ён абвесціл, абсалютна будзе па ўсіх параметрах працягвацца. Перш за ўсё, конечно, внутрыпалітычны, больш ён там казаў пра ўнутраную палітыку, і в гэтым сэнсе, конечно, можна згадаць, што калі ён возіў там першыя свае, ну, скажем так, асцярожныя эканамічныя перамены, рэформы, перш за ўсё тарыфы. Як, ну, людзі, эканамісты казалі, што это поўны правал там, ну, вот я помню, калі ён возіл, там упалі біржы на, ну, даволі істотна, некалькі дзён это было в пачатку года, можа быць, люты, сакавік, і пісалі разумныя людзі, што все в Амерыцы будзе дэпрэсія ўзроўню 20-х гадоў, што біржы упадуць, а біржах же это не просто абстракцыя, там же людзі, амерыканцы трымаюць свае пенсійныя грошы, ашчадаванні. І калі кожны амерыканец раніцай прачынаецца, глядзіць, колькі на пенсійным фондзе, а падае біржа, там на 5000 менш стало, вот если было там 300 тысяч, стало на 5000 меньше. А биржа растела, и бац, на 3000, на 5000 больше долларов стало. Только тому, что биржа выросла. Тому это вельми важно для американцев, это не абстракция биржи. Вось. Так яны выросли. За гэты год Трампа яны вельми істотна выросли. Но там все выросло. Экономика расте. И гэтые, ну, тарифы злосчастные, которые казали абсолютно бездарные, там нобелевские лауреаты по экономике писали, там, что это абсолютно бездарное решение. Ну, может быть. И я не кажу
кажу, што мы там не эканамісты, мы можам таксама это абмяркоўваць, сыходзячы з нейкай эканамічных аглядаў, з гісторыі. А в гісторыі так не раз Амерыка рабіла. Папярэднія Трампа прэзідэнты рабілі такое в розныя гады з розным поспехам. І Рэйган рабіл, которого Трамп косплеіць, это для его, безумоўна, такі ідэал. Вось, і там тыя ж самыя 20-й, 30-й, карацей, ну, пакуль вот год прайшоў, не бачна ні катастрофы эканамічнай ад его гэтых тарыфаў, ні гэтак далей. Ну, нас, конечно, цікавіць больш за ўсё знешняя палітыка. Я тут трошки, то, што мне цікава, это внутренняя, туды я ухіліўся, але знешні, конечно, самое... Про это он не шмат казаў, дарэчы, про украінскую расійскую вайну, сказал, что хочет добиться миру, але это самое такое, что мне в Трампе не падабаецца, як то можа падабацца его менавіта стаўленне да вот гэтай расійска-украінскай вайны. Нам бы, конечно, всем хотелось, каб ён был просто на баку Украины и розными своими там ходами, розными своими методами, якія он любіць яшчэ з часоў, калі он был бізнесоўцам, добивался заключения мира, але при гэтым будучи на украінскім баку. Но гэты год показал, что на самой справе он, конечно, не на украинскім баку, але и не на российском, як думаюць многие, ці не думаюць, ці просто там его абвінавачваюць, что он там летні шпіён Путіна и так далей. Вось, ён на сваім уласным баку, як ён то разумее. А ён разумее, так сказать, бок Америки, может быть, не зусім так, як нам всім хацелася. Ведаем все гэтыя прамовы і спачатку год назад Венса, а цяпер Рубіо. Дарэчы, цікава, да, калі мы ні разу з тобой это не абмяркоўвалі. Венс і Рубіо фактычна гаварылі одно і тое в сваіх прамовах там вот на год про то, что Америка там не можа весь час карміць Европу, Европа павінна разам з Америкай стаць в один шэраг, але ведаеш, Рубіо казаў, Венс, віцэ-прэзідэнт, казаў это даволі рэзка і негатыўна, і выклікаў негатыўную рэакцыю. А Рубіо казал это больш дыпламатычна, як дзярж-сакратар, ну, фактычна міністр замежных спраў США. Ён казал это больш асцярожна, з нейкімі спасылкамі на агульную гісторыю, на то, колькі еўрапейцы внеслі ў Амерыку, колькі разам мы перажылі. І то же самое казал, будьте с нами, рабите свои реформы, так сказать, не забывайте про свою европейскую идентичность, не допускайте у себе змены тых принципов, на якіх стоит Захад, США и Европа. Але он казал это больше мягко. Это не вспоминаете знакомитый анекдот про мужика, який там разбил киоск, на котором было написано «пива нет». Ему сказали, за что? Не, каб они просто написали там нейтрально «пива нет», а они же здекливо написали «пива нет». Так вот этот вот Венс был здекливо, говорил, а Рубіо казал мягко, то же самое. Это так часто залежит все от интонации, коли на того ж Трампа реакция это «пива нет», что он такие весь грубый, злобный, реально такие. И люди не слухают, что он каже, якая політика, а люди любят просто звертать увагу на некие... Я сапраўды слухал, это меня моцно раздражняє. Чего кожный раз этого несчастного своего попередника? Это никто так не родился от президента США. Як бы я, может быть, нормально не ставился до республиканцев, до неких там дзеянняў Трампа, но вот его эта манера, так меня это выводить. Нижовый человек не может дзеля там агульнага добра Америки переступить праз это, кожны раз не обзывать Байдена, не обзывать своих попередников, не обзывать этих демократов. Да, и особливо дзіўна выглядае под как бы узгадывание там сонного Байдена человеком, які засыпае на нейкіх там конференциях. Ладно, Трамп все-таки не параўнаць, ён больш живчик такі. Это, як бы скажем, трэба аб'ектыўна глядзець, но для своих там столько-то годов, 80, он такі актыўны, занадта актыўны, скажем. Это его бы актыўнасць да мірнае рэчышча, кажуць. Олег, это нават занадта актыўнасць, да. Слухай, давай про Украину, по что еще? Да, вот аккурат таки я и хотел перайсці до украинского накірунку, але праз ўсё ж таки праз наш беларускі глобус. Пытанне як заўсёды. Пытанне якраз у тэму і нашага загалоўкай і тое, што я хацеў спытацца. Хеджигер піша: пытанне да госця, ці можа ён па знешнім фактарам і паводзінам Лукашэнкі зразумець, як моцна на яго падзейнічалі словы Зеленскага і яго абразы сінепалам і найперш яго інтэрв'ю незалежным СМІ. Рэакцыі-то няма? Да, нема. Тут я, конечно, не Щегельский, это не по адресу. Щегельский по телевизору поставил Лукашенко диагноз, притом это все не жарт, и он там много людей просвали этим диагнозом, и Щегельский тлумачил там в свой час мне в интервью, что як он все это робил годами и вывучал, а не просто поглядел телевизор. Да, так что нет, мне таких здольностей нема, и мы можем по фактах ты, что он молчит, сапраўды, разумеется. Ты не по
не выяве, а вот по дзеяннях, по словах, ці па адсутнасці слов. Бо калі трэба, он вылазіць той жа дзень. Тут ну просто не ведае, што сказаць, і думае, што сказаць. Я, што напэўна скажа, але ну, в дадзенай сітуацыі ён пераважвае, мне здаецца, так вот гэтую всю інфармацыю. Я думаю, што і для Лукашэнкі, не гледзячы на то, што ён мае намного больш дадзеных інфармацыі, чым мы тут, але мы можам тую ж самую інфармацыю ведаць публічную, што Зеленскі заяўляе некалькі разоў, што ён сказал у Вільні на сустрэчы, прысвечанай паўстанню Каліноўскага, што ён казаў там пра балонку, пра беларусаў, што ён казаў пра Лукашэнку, і потым вёл супраць, то есть не толькі словы, а словы былі нетыповыя для Зеленскага, потым былі дзеянні, менавіта санкцыі супраць Лукашэнкі, потым былі дзеянні, гэта сустрэча з Ціханаўскай, запрашэнне ў Кіеў, і потым былі дзеянні, гэта інтэрв'ю впершыню за 4 гады з пачатку вайны, інтэрв'ю беларускім СМІ, ну, Зеркалу, где Зеленскі сказал, ну, не было часу раней. Ну, так атрымалася, да, 4 гады не было часу, а зараз нарэшце даў. То бок, Лукашенко на все это глядзіць і думае, блин, что это значит? Дайте мне раскладки, так, там, КДБ, что вы ведаеце там, что вы ведаеце там про Украину, там, что вы ведаеце про Америку. Ну, я думаю, ён сапраўды при тым, что мы кожны раз думаем, что вот он вылазіць і нешта ляпне, нет, некаторыя рэчы ён умее атрымаць паузу, помаўчыць, перш чым нешта ляпнуць, паколькі ён думае, что все это означае. І азначае гэта для яго таксама, што ну, Зеленскі в пэўным сэнсе іграе тут, ну, будем так казаць, ускосна, да, супраць ЗША, паколькі, ну, ЗША там вот такой гуманітарны трек з Менскам, а тут Украіна сяляк кажа, што Лукашенко это ніхто, ён нелегітымны, мы будем сустракацца з Ціханаўскай, і становіцца на такія агульнаеўрапейскія рэйкі, якіх, ну, не было, разварочваецца в такі антилукашэнкаўскі бок, якога не было все этой 4 гады ад пачатку вайны. Вось. І я думаю, Лукашенко сапраўды пакуль не вырашыў, як на это рэагаваць, он збірае дадатковую інфармацыю, вось, і маўчыць, і ему хочацца ведаць, і сапраўды, наколькі это сур'ёзна. А потым яшчэ ж Зеленскі абвесціў пра то, што яны, ну, зрабілі нейкую спецаперацыю, і гэтыя ретранслятары неяк так прыбралі, да, ну, патлумачым гледачам нашым, да, што ёсць, на што спасылалась Украіна, што ў Беларусі ёсць такія ретранслятары, якія накіроўваюць расійскія дроны на Украіну. І вось Зеленскі сваім інтэрв'ю люстэрку сказаў, што іх уже менш, паколькі мы правялі адпаведныя дзеянні, і яны знішчаныя. То бок Зеленскі публічна заявіў, што на тэрыторыі Беларусі украінскія, ну, нейкія сілы правялі такую спецаперацыю па знішчэнні нейкай тэхнікі на тэрыторыі Беларусі, і Лукашенко таксама маўчыць, на это ніяк не рэагуе. Вось. І тут і ёсць, ну, і Арешнік ведаем, і ёсць нашы заводы, а тым больш адзін, который вельмі блізка, нафтапрапрацоўчыя заводы, адзін, который вельмі блізка да украінскай межы. Лукашенко думае, ну, калі я, так сказаць, нешта можа ляпну, то можа Зеленскі зробіць то, што я прасіла падчас размовы. Мы звяртаемся. В 22-м годзе. Да, в 22-м годзе Зеленскі тады расказаў, што Лукашенко, ну, відаць, пад сваімі эмоцыямі, разумеючы, што этого не будзе, он, я не виноват, что мы с нашей территории напали. Ну, коли ты хочешь отказать, ну, разбомби наш завод там, Мозырскі. Вось, маўляў. А это, як многие люди справедливо заважили, это может быть то, что и трэба было и Путину. Тады Украина стрымалася, не отказала. А зараз ситуация іншая. І зараз, ну, я боюсь паўтарыцца, но не думаю, что там уж все так уж кожныя мои выступы глядяць во всех СМИ. Но я скажу ту фразу, якую говорил недавно на одной программе на Белсаце, что на сёння выглядае, чым змена за 4 гады адбылася, что Украина сейчас боялася гэтага другого фронта с территории Беларуси, вступления в Менскую войну. На сёння, видать, ну, Украина зразумела, что это малаверагодна, скажем так, что гэта Лукашенко не пойдзе, бо это прынесе ему больш праблем, і невядома чым скончыцца. Але Москва можа прымушаць, Лукашенко будзе адмаўляцца, і калі это сфармуляваць в адной афарыстычнай фразе, на сёння сапраўды, відаць, Менск больш баіцца Киева, афіцыйны Менск, чым Киев баіцца Менска. Таму Киев паводзіць себе больш, ну, скажем так, нахабна, смела, упэўнена і падымае ставкі. В этом падыманні ставак, ну, сапраўды ёсць, безумоўна, амерыканскі аспект. Паколькі, ну, Лукашенко, напэўна, пры ўсіх гэтых сваіх гешэфтах, да, ЗША, я думаю,
думаю, что он просіць. Мы уже там казалі пра санкцыі, думаю, просіць он, каб ён удзельнічаў у нейкіх перамовах і в пасляваенным уладкаванні рэгіёна. Як это без Беларусі немагчыма? Ну, Америка кажа, ну да, напэўна, магчыма, я думаю, сённяшняя Америка так скажа, як прагматычна і рэалпалітык. А тут Украіна кажа, не, это хто такі? Мы яго не ведаем. Гэта нелегітымны прадстаўнік, узурпатар улады, вось, которого в суд трэба паслаць просто, что дасюль он знаходзіцца ў Менску просто таму, што яшчэ рашэнне будучае суда не выкананае. І гэта, ну, ідзе в такую в противагу, скажем, американским вот этим, ну, скажем, треку с Лукашенком. Это вось мы тут с тобой дакладней ты разважаешь, что там прымушае маўчаць Лукашенко. Насамрэч вот Лазуткін жа ўсё добра азаронку патлумачыў, ну і праз іх і можа быть і нам паспрабу, тому что а время вот этих обращений к Зеленскому и так далее, уже оно прошло, закончено. Да. Угу. Все, нема чему сказать. Вообще, вот яны-то там, как это сказать, рот открывают в Киеве на их батьку. Вот так, потому что считают, что батька ничего не сделает, ничего не будет. Конечно, наверное, если бы была реальная угроза вступления Беларуси в конфликт, они бы себя по-другому вели. Слухай, моими словами, ну это ж просто, ну, так. Ну, Лазуткин, как минимум, тебе глядите, слухай. Не упевнен, але это довольно парадоксально для пропагандиста такая заява. То есть он признает, что, сапраўды, Киев не боится уже Менска, колькі гэтыя там 15-20 тысяч умоўна боездольнай часткі беларускага войска, ну все войска лічыцца там 60 тысяч, а ну, там всялякія і грамадзянскія, цывільныя асобы і всялякія службы падтрымкі. Вось маецца на ўвазе, што все военные спецыялісты, ну афіцыйныя, беларускія, замежныя, вызначаюць гэтую лічбу 15-20 тысяч. При тым, што цікава, не все гэта, ну в нашым, знаеш, агульным, так сказать, ну, пахайванні рэжыма часам некаторыя рэчы не заважаюць. Я хочу звярнуць увагу на одну рэч. На 26 год у бюджэце беларускім военные выдаткі на, боюсь памыліцца, 270, здаецца, мільёнаў даляраў меньше. Ну, карацей, не на істотную сумму, але яны зменшыліся. Яны меньше, чым былі 25 год. Так Беларусь подвышала 23, 24, 25 год бюджет, хотя не радыкальна. З улікам таго, наколькі яны там беднае, это беларускае войска, з улікам таго, што адразу пасля пачатку вайны в 22 годзе все гэтая беларуская артылерія, ну это ж засведчаны факт, пайшла туды на фронт в Россию, они перадалі России все, там сказать, ну ці ты грошы аддалі, ці абяцалі калісьці вернуть, калі, так сказать, разберуцца с Украиной, не ведаю. Факт тым, что там зараз танки и артиллерия пошли туды. Что белорусским войске зараз засталося? Какого-то переузброения нема. Там ніводнага танка не было закуплено нового с 91 года. Там старая советская техника, якая, это так само официальный факт, якая просто чинится. Это что, можно явить, что Беларусь закупить Абрамсы, там, ці корейские, ці нават российские, жартую. Ну, але, сапраўды. И якая гэта может быть, ну, магчымасць удзелу Беларусі вот реальнага вайне. Украінцы зразумелі, а тым больш зараз на 4-й год вайны, калі вопыт мае вот толькі Украіна і Расія, а Беларусь, ну, ніякага, слава богу, скажем так, военного опыта не мае. Ну, украінцы реально, скажем, ацэньваюць гэтую магчымасць і вырашылі, што, боже мой, нам што, Менска баяцца, это не та ситуация. Ну, але не баючыся, вот выказалі гэта, каб што? Чаму Зеленскі абвастрае? То есть вот мэта канчатковая. Першая сказал, ну, по-першае, вось разграничить стаўленне американское и европейское, принять европейское стаўленне, каб мець на ўвазе ўжо будучыню пасляваенную перафарматаванне рэгіёна. Заявіць, што не Лукашенко мы не будем цярпець нават пасля заключэння міру. Мы думаем, што Беларусь павінна быць дэмакратычнай, і гэты беларускі балкон, які пагражае і краінам Балтыі і Украіне, павінен быць, ну, скажем, переабсталяваны у балкон дэмакратычны і праеўрапейскі. Гэта, я думаю, калі ты кажаш стратэгічна, такая зараз заява Украіны. Евроремонт на балконе зрабіць. Так, то бок это не будем бизнес as usual з Лукашенком, а мы заявляем, што ён не той, з якім мы будем в будучым і зараз мець справу.
Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Я нагадаю, што з намі быў палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў, які стаў часцей заходзіць да нас у студыю. Ну і спадзяемся, што і працягне гэта рабіць найперш, а па-другое, што хутка вернецца і ў іншыя фарматы, ну, да прыкладу, на Белсат. Але пакуль што можаце чытаць яго на Свабодзе і сачыць за Еўрарада. Ну і, безумоўна, падпісывайцеся на яго тэлеграм-канал альбо Facebook ці іншыя сацыяльныя сеткі. Да сустрэчы усім. Жыве Беларусь. Жыве.